Ці ведаеце вы гісторыю старадаўняга будынка па адрасе Кірава 5? Гэта былы даходны дом, у якім наймалі кватэры багатыя людзі горада. Год пабудовы каля 1898. Аднак гісторыкі гавораць аб тым, што на гэтым месцы спачатку з'явіўся аднапавярховы будынак, які затым перабудавалі ў двухпавярховы. Да 1885 года участак быў забудаваны рэдкай драўлянай забудовай. І гледзячы па ўсім, рэгулярнай забудовы тут не існавала. Пасля пажара 1885 года дом перабудавалі ў каменны. У 1889 годзе будынак праходзіць як аднапавярховы дом купца Зеліка Мілаговіча з лаўкай. Па матэрыялах 1910-1912 гадоў належыць ужо купцу Іосіфу Індурскаму. Тады ж над першым паверхам надбудаваны другі. У 1923 годзе домам валодалі Ізраіль Мойша Пейсаховіч і яго сястра Сора. На сярэдзіну 1920-х уласнасць Марыі Венжык-Відоўскай. У 1927 годзе Марыя Венжык-Відоўская аддала ў дар музею больш за 300 экземпляраў розных мінералаў, галоўным чынам з Сібіры і Урала. На 1911 год тут працавала пачатковае яўрэйскае вучылішча. Сярод жыхароў дома ў 1920-е гады быў пасол у польскі сейм прафесар Лашкевіч. Тут жа працавала сямікласная яўрэйская школа Тарбут. У кастрычніку 1930 года знаходзілася рэдакцыя беларускай паланафільскай газеты «Беларуская думка». Працавала спажывецкая крама Станкевіч. 3 красавіка 1944 года Гродзенскі тэхнікум фізкультуры. Аднак самы знакаміты жыхар гэтага дома жыў тут з канца 1893 года да канца 1897. Гэта быў урач-акуліст, стваральнік мовы эсперанта Людвік Замінгоф. Ён перабраўся сюды разам з сям'ёй і адкрыў у гэтым доме прыватную практыку урача-акуліста. Жывучы ў Гродні, Замінгоф працаваў над удасканаленнем і папулярызацыяй эсперанта. Пераклаў на гэту мову аповесці Лізы Эжэшкі «Марта». Не заставаўся ён у баку і ад грамадскіх патрэб горада. Прымаў удзел у працы таварыства ўрачоў Гродзенскай губерніі. Разам з урачом Шэнбергам правёў агляд зроку дзяцей школьнага ўзросту і прыйшоў да высновы аб нездавальняючым стане навучання і жыцця малых гродзенцаў. Замінгоф быў таксама прысяжным засядацелем Гродзенскага акружнога суда. Апошнія гады ў доме знаходзіўся інтэрнат універсітэта. Пасля высялення будынка ў 2005 годзе працэсы яго разбурэння значна паскорыліся. У 2007 годзе падчас рэканструкцыі гістарычнага цэнтра горада новыя ўласнікі будынка гучна заяўлялі аб яго хуткай рэстаўрацыі. Планавалася зрабіць у доме мемарыяльны пакой, прысвечаны Замінгофу. Гэтыя планы, аднак, не былі рэалізаваны. У чэрвені 2009 года гарвыканкам разглядаў прапанову ўладальніка будынка аб продажы. Новы гаспадар будынка, індывідуальны прадпрымальнік Мікалай Шамін, правёў рэканструкцыю пад офісныя памяшканні. На доме знаходзілася мемарыяльная пліта ў гонар Людвіка Замінгофа, усталяваная ў 1991 годзе. Пасля высялення дома пліта з будынка была знята і 11 гадоў знаходзілася ў гарвыканкаме. Вярнулі яе на былое месца пасля рэстаўрацыі будынка ў 2016 годзе. Больш падрабязна з гісторыяй гэтага будынка вы можаце пазнаёміцца ў аддзеле краязнаўства Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага.